Чорнае пудело. Так. Открываем. Черная, черная ночь. Так, як яно тут выглядае? Опа, опа, опа. Опа, бабам. Что это? Омега Salmon Oil. Что такое Salmon Oil? Омега Salmon Oil. Так, это кто это такое? Показываю вам. Не ведаю, что это. Salmon Oil. Я думаю, что это что-то типа пива. Что это? С рыбьим жиром. Видите, там рыбка? Oil. Так, что такое Salmon Oil? Омега Salmon. Зараз открываем. Дзякуй, Мікола, за пивко. Так, откидываем. Так. Посылка — это у нас самой salmon. Salmon. Сало. А, может, там сало, ребята, сало. Я сало это вельмі, вельмі, вельмі я люблю, сябры. У турму мне матуля дасылала 30 килограмм сала на месяц. Ой, нет, не на месяц. Так, а тут что у нас? Сальмонелла. Ух ты. Какие-то баночки. Кава. А не, глядите. Витамины. Ужо відавочна, я зусім дрэнна выглядаю, калі мне падпісанты шлюць вітамінчыкі, але я вельмі ўдзячны. Крутяк, крутяк. И сейчас этот сальмонелка, это так. Шик, бачыце? Всё, сябры, зараз буду моцным, блин, как гэты. Как кто у нас там моцны? Як Кабанчук с Кабановым, бля. Віншую ўсіх амерыканцаў з Днём незалежнасці. Віншую Дональда Трампа, спадара Коуэла. Кажу ім вялікі дзякуй за тое, што яны вызваляюць нашых братоў беларусаў, якія трапілі ў канцлагер Лукашэнкі, з гэтым святам. Божа, храни Амерыку. А также я вельмі ўдзячны беларусам Амерыкі, якія мне дапамагаюць і якія налаштавалі мне сувязь Т-мабіле. І я спадзяюся, што сёння у нас, ну, как у апошнія разы, ніякіх перабояў не будзе, таму што Т-мабілі — гэта старэйшы аператар Польшы, і я раю усім, асабліва блогерам, карыстацца гэтай сувяззю. Ну і, канешне, Ксюша, здароў, здароў! Слухай, далучайся да віншаванняў амерыканцаў. Віншую ўсіх амерыканцаў сёння з іх Днём незалежнасці. Цудоўная краіна, і цудоўны чэмпіянат мира по футболе праходзіць зараз там. Слухай, слухай, Ксюша, так мы ж не это, я учора забыў павіншаваць Латушку, Лябедзьку, Брухана. У іх же было учора Дзень незалежнасці. Людзі, якія свята. Добровольскага віншуем, Кулешу Олежку, всех ментоў з Белпола з вашым Днём незалежнасці рэжымным лукашэнкаўскім. І нагадваю, што мы ж-то знаем, что вы служили, и это ваш сапраўдны праздник, таму, сябры, далучайцеся да віншаванняў, пішыце ім у лічку. І 3 ліпеня, Дзень незалежнасці рэжыма Лукашенко і яго служак. Ну, былых не бывае, да? Ксюш, з чаго мы пачнем? Конечно же, з учорашняга, да? Я ставлю на экран 5 хвілін, давайте все прочувствуем катарсис, ну, а потым мы гэта адкаменцім. Это не 5 минут. Там не 5. Минуты уже. 5 секунд. Все, Ксюш, я хотел сказать 5 секунд. Слушай, ты такая вышла, а я тебе не подзвучил. Ну, зараз уже все, нас усе слышать, так что долучайся, давай. Так, Ідзе долучацца. футбол, это страна Ну, не, дзіўная, Капе-Верде. Так, смогла амаль перамагчы текущего чемпиона по футболу. Вот, и, как вы видите, там есть прекрасный большой флаг, надеюсь, сюда футболу. Мы увидим сапраўдны БЧБ сцяг. Вот так же, как маленькая краіна, 500 тысяч населением, смогла почти победить текущего чемпиона мира. Надеюсь, мы когда-нибудь сможем также радоваться и нашей команде, которая будет под нормальным флагом играть в футбол, и когда-нибудь мы сможем перамагчы режим Лукашенко, режим Тихановской и всех этих людей, работающих на КГБ и ФСБ. Вот. А пока порадуемся за маленькую Украину, якая смогла дойти до 1/16, имея ничего. Вот, поэтому это нам пример такой, что можно никогда не попадать в чемпионат мира и сразу с такими мастодонтами играть. Слухай, а гэта можа, яны нейкія нашы там старадаўнія нейкія браты кроўныя, як там Лукашенко любіць: «У Зімбабве наша брацкая краіна». Можа, гэта таксама наша брацкая краіна? Нам трэба, мне кажется, новой Беларуси, нашей нормальной, без жигарей, пасябраваць с Кабо-Верде, потому что она больш дэмакратычная, чым тыя краіны, з якімі сябруе Лукашенко. Слухай, я калі вучыўся ў школе, у нас казалі: «Хто кого чубіць, тот таго любіць». Ты, я гляжу, неравнодушная да Жыгара, не? Ой, он просто не это. Да ладно, да ладно. Слухай, ладно, давай тады перад тым, як мы перайдзем далей. Вот мне просто, ты сказала «маленькая страна», і мне чамусьці таксама згадалася песня «Маленькая страна» этой Королевой, да, «Маленькая страна». Ну, сябры, і коль мы пачалі размаўляць пра маленькія краіны, Украіна, конечно, не маленькая страна. Украіна — гэта великая па тэрыторыі, па колькасці насельніцтва краіна, якая зараз супрацьстаіць фашысцкай Расіі і вельмі удала гэта робіць. Расія на сваёй уласнай скуры зараз адчувае, што такое паліўны крызіс, что такое, і не толькі паліўны крызіс. Генштаб ВСУ заявіў, што ў ноч на 4 ліпеня украінскія сілы нанеслі удары па шэрагу ваенных і інфраструктурных аб'ектаў на тэрыторыі Расіі. У прыватнасці, там пацвердзілі, што былі атакаваны петербургскія, я там в арміі служыў, нафтавы тэрмінал і пункт базавання Балтыйскага флота Расіі ў Кранштаце. Ну что, спадары расіяне, ну, мы віншуем вас. Я не кажу гэта простым людзям, а вось тым, хто все гэта замуціў, калі ласачка. І, Ксюша, ты же ведаеш, что в ВСУ б'юцца насмерць наши беларускія ваеры. Таму мы, конечно же, скажем: «Жыве Беларусь» і вяртайцеся, хлопцы, домой. Вы крутыя. Жывы. Так, ну і што, двигаемся далей. У Люберцах зараз я ставлю, сябры, видосик. Шкада, что мы не на гранте, у нас нет асобных людей с Ксюшей, которые бы нам подкидывали, значит, видосики, фотошки. Я раблю гэта сам, а пакольку я чалавек ужо не малады, вось, то мне гэта не заўсёды латва. Ну, на душе приємно. Чесно. Я себя Я отключил, скажу, что мне холера. очень приятно читать, знаете, эти новости. Особенно мне приятно, когда именно горят заводы. Это прям вот на душе радость, так сказать. Еще я слышала, что Россия тоже, это мне птичка напела, что в том числе в Питере и в Москве немножко начали задумываться о том, что их тоже может ждать, и как украинцев этой зимой, достаточно холодные зимы, и они начали что-то думать в эту сторону и как-то автономные какие-то вещи делать. Вот. Так что приятно, приятно, что они начали задумываться о том, что у них не все хорошо, и надо защищаться уже. Они же говорили, что на них вот-вот нападут. Ой, сам сбывающееся пророчество случилось. Вот. Что Пускай за 3 дня. Слушай, а ты прикинь, я гэту навіну не прочитал. Там был видос, а я отключил свой микрофон. Зараз я все ж таки ее продублюю. Сябры, прабачце. У Люберцах і Кацельніках, гэта тычыцца папярэдняга відэа, пачаліся перабоі з электрычнасцю. Кіраўнік гарадской акругі Кацельнікі Сабалёў паведаміў, што аварыя адбылася на падстанцыі Рассеці «Маскоўскі рэгіён». З-за гэтага ў некаторых раёнах няма электрычнасці. У адміністрацыі Люберцаў таксама паведамілі пра адключэнне электраэнергіі. Спадзяюся, больш такога не будзе. На вашых экранах прэзідэнт Латвіі, сябры. Я сёння, дарэчы, Ксюш, таксама чуў, бачыў на ўласныя вочы ці чуў на відосе у Ютубе, што нібыта Амерыка грукаецца ў Польшу, кажа, што рускія хочуць напасці на Польшу. Гэта яны хочуць зрабіць альбо наземным шляхам праз Беларусь, там Кёнігсберг, альбо, а потом я забыл, потому что, ну, ведаеш, я думаю, как они нападут, когда они вообще еле-еле телепаются. А я скажу, я смотрела эту новость, да, это The Telegraph написал по данным американской разведки, то, что в Польше такое возможно. И да, возможно, либо с Кёнигсберга, либо с Беларуси это будут малые диверсионные группы, то есть это будет скорее как тестирование границ. Я удивлена, что на Польшу собирается, я не поняла, почему это будет не связано с Балтикой, потому что все-таки, мне кажется, у Польши защита посильнее и пострашнее чуть-чуть. У них сейчас и самолеты прибыли, и там еще у них в целом вооружение вот к 28 году должно нормально так обновиться, потому что вместо того, что они давали Украине, и они наращивают, им еще, по-моему, солдат Трамп должен был дать, так что странный выбор на самом деле. Но, насколько я понимаю, после выборов в России, возможно, будет мобилизация. То есть такие птички тоже что-то поют, и иногда такое доносится. Ну, Ну, с России новости как бы такие кривоватые, поэтому ты не надо. думаешь, что это реалистик? Я вось, ну, насколькі ў курсе, у іх за апошні месяц выбыла в ноль 40 тысяч чалавек. Вось. А они на людей вообще не обращают внимания. Я не, ну, они же к ним относятся так. Вот единственное, что людей вот сейчас цепляет, это этот топливный кризис. Они прям там, я смотрю видосики с удовольствием, как они дерутся с друг другом уже в очередях, там готовы съесть друг друга за это. Или как они удивляются, мне там тиктоки попадаются, то, что они там в Крым едут и удивляются, как доехать? А что, случилось что-то? Вот, и как бы, возможно, люди на мобилизацию как-то плоховато отреагируют, но я не сильно верю в россиян, не знаю, посмотрим. Вот, то есть, с одной стороны, на фронте вроде сил хватает у россиян, но с другой стороны, по дронам они не справляются, потому что украинцы очень, я так понимаю, производство дронов увеличили, и сейчас они спокойно любой ПВО пробивают российское. І украінцам вялікі рэспект. Дай бог, чтобы украінская зброя перамагла шалёных маскалёў. Ксюш, я зайду зараз у каментары, пачытаю, что здесь адбываецца. Может, мы там болтаем, а нас не чуваць. Ставим падабайкі. Гук у Сергея пропал. Андрей тупанул. I'm sorry, I'm sorry. Так, гранды. Вот Ксюша хорошо, она далеко от всего этого, и он ее не затронет. Швейцарию все войны обходили стороной. Серега, будешь Но скоро русских встречать, ты готов? Я думаю, что да. Сябры, Могу дзякуй, что добавить. вы. Тут Что, интересный Ксюш? момент. Да, над нами дрон летал, предположительно российский, в Швейцарии. В Швейцарии как бы есть стратегические европейские объекты американские, которые и дата-центры плюс еще, и компании, которые занимаются обеспечением безопасности, и они могут стать потенциальной целью в войне с НАТО. Поэтому Швейцария это нейтральная, но, ну, короче, Швейцария готовится очень сильно, и у нас НДС в том числе увеличат из-за того, что будут усиливать ПВО. Так что мы, конечно, нейтральные, но готовимся. Так, ну что, сябры, мы с Ксюшей не претендуем на то, что мы крутые там аналитики, тым больш тое, что мы зараз сказали, вы можете ну, даведацца і уже наверняка даведаліся з навін сусветных. Мы просто показываем сваю пазіцыю, сваю кропку гледжання. Безумоўна, что мы за Украіну, мы супраць фашысцкай Расіі. І мы за ВСУ, за Украіну, за іх поспехі, за поспехі нашых ваяроў, якія змагаюцца там дзеля свабоды Беларусі. Ну, у нас же ёсць, Ксюша, свая повестка. У нас же дэмсілы ў выгнанні, гэта, ну, как поляки, у них такое слово хорошее: балаган, балаган. Вось. І на этом тыдні было шмат балагана. Выбіралі віцэ-спікераў, так? Ну и Да, что? там уже я сбилась на счету, какой там спикер по счету. Мне кажется, у них голосовало меньше людей, чем люди, которых они избирают теперь внутри. Ну, зараз іх тры. Зараз іх тры. То бок Зачем? Каардынацыйную раду, я нагадаю, абрала 2113 чалавек, і зараз яны зрабілі сабе аж трох віцэ-спікераў. Но это скоро будет посад больше, чым саміх чальцоў каардынацыйнай рады. Я так думаю, что там реально нейкае фінансаванне прызначылі, калі так яно ідзе. Думаю, да. Потому что я не поняла, например, почему израильтянин Андрейчик, который говорил, как он выходит из Координационной рады, ой, как он выходит из кабинета, и который рассказывал о том, как он больше не хочет никогда возвращаться в белорусскую политику, как там все умерло, вдруг резко вернулся. Не, давай мы поговорим, кого выбрали. Вначале, кого выбрали, я тут все подготовил, да, давай. Вот, победил у нас Анатоль Михновец. Вось, тут написано, что он вядомы змагар з 90-х гадоў. Я Першы раз. упершыню даведаўся пра яго, калі з ім сустракаўся асабіста, калі он там запрашаў меня ў Каліноўцы. Там, да. Я ніколі пра яго не ведаў, а ён, оказывается, што з 90-х гадоў разам з Кабанчуком, с нашим міністрам обороны, да, ось, яны уже тады нешта рабілі, но как-то так засталося яно всё па-за увагай, да, беларусаў. Вось. Скажы, калі ласка, Ксюша, ты ўвогуле аглядаеш наш эфір или толькі слухаеш? Только слухаю. Толькі слухаеш. Это вельмі дрэнна. Я табе папрашу у Інны Шырокай тэлефон, каб яна табе даслала, каб у тебя был другі тэлефон, каб ты бачыла, што ідзе на экране. На экране спадар Міхнавец разам з Алінай Коўшык. Аліну Коўшык ведаеш? Конечно. Аліна Белсат. Коўшык праз Белсат просіць для... А он же з'яўляецца аднім з кіраўнікоў Цэнтра беларускай салідарнасці. Вось, я думаю, у гэтым секрет яго перамогі. Да-да-да, там, дзе Кобец там галоўны, а ты не знала, ай, ну, слушай, ну что ты, Я не ты. знаю все этих фамилий, я их не запоминаю. Там. Не-не-не, Ксюша, я думаю, что ты просто глядзіш не нармалёвых блогераў, якія незалежныя, не продажныя, смотришь этого Лукашука и ни хера не ведаеш, понимаешь? Дык вось, ён менавіта меў там нейкае дачыненне да ПКК, ён у ваўжондзе этой Цэнтра беларускай салідарнасці. Вось. І Аліна Ковшык, яна просіць для яго увесь час 1,5%, каб скідвалі. Я рабіў па ім расследаванне, ты, наверное, гэта таксама не ведаеш, бо не глядзіш Не, я мяне. глядела, а я Вось. фамилии не запоминаю. Вось, глядзі, і карацей, справаздач ЦБСа знайсці мне не удалось. Может быть, я тупы, может, стары. Вось, и поэтому я написал воеводе Мазовецкому, зрабіў запрос. Ну, тому что ім я зрабіў два запроса, а ён не адказвае. Вось, і яшчэ, наколькі я ведаю, по інфармацыі, я уже рабіў пра гэта перадачу, Міхнавец, ён прымал удзел у тым, што людзі, которые прыходили служыць в ЗСУ, в полк Каліновскага, калі яны адмаўляліся і хацелі пайсці ў іншы падроздзел, напрыклад, у беларускі добраахвотніцкі корпус да Батуліна, ну, напрыклад, да, яны адвазілі іх у ВСУ і намагаліся, каб іх вывазілі з Украіны, каб яны не ваявалі. Есть видео, я кажу, подпишись на мой канал, калі ласка, да? Вось мы зараз на ём выступаем, и все будешь ведаць. Вось. Хорошо. Да, и ему дали там сколько? 75 голосов, да? 75 голосов. Или, ну, карацей, он победил с вялікім отрывом. Вось. Короче, ну, палітык палітыкаў. Так, прыбіраю ягоную гэтую фотачку. Эти 75 человек знают, кто он. Это уже как бы, ну, это большая популярность, Не, оказывается. подожди, Всё-таки его знают. 75 чальцоў Каардынацыйнай рады яго ведаюць. Ну, 75 человек его знают. Да, вось я зараз вывел на экран Яўгена, твайго Мгм. любімага. Ну, такі он сімпатычны хлопец. На адной фотачке ён са спадарыняй Ціханаўскай. Падпісаў яе: «Як шмат мы зрабілі ў 21 годзе». Я думаю, што яны зрабілі? Я думаю, што ў 21 годзе, пакуль не было Трампа, яны проста лепей пілілі грошы. І даже ему хапіла, хто ён такі, я ўвогуле не ведаю. Ось, Ну, я ведаю, што у яго есть, з яго было дзяўчынай студыя балету чагось такога у Варшаве. І пакуль ён жыў у Варшаве, а зараз ён пераехаў у Ізраіль, наколькі я ведаю. Чым ён там займаецца, я не ведаю. Ну, я думаю, ён пойдзе, ну, воевать куда? Там же вайна ідзе. Не, вось там, калі пасля 21 вроде года пераязджаеш, тады ўжо не трэба служыць, наколькі я ведаю. Пасля якога-то там уже не абавязкова. Таму я думаю, он спачатку подождал вот этот вот срок, чтобы не служить, а потом поехал. Вот. Так, ну, слухай, карацей, я, Конечно, слушай, значит может, кто-то знает, значит а то мне, да. Ты вось не бачыш, но тут, там же яшчэ ў гэтыя віцэ-спікеры яшчэ імкнуўся Мар'еўскі, таксама там, ну, я не ведаю, там, ваяр он, не ваяр. І зараз на экране стаіць фотачка, там, дзе Яўген разам з Коўшык і разам з Мар'еўскім, ну, написано: «Работаем». Дзе яны работаюць, што яны робяць, ось, не ведаю. І слухай, я тут подготовил видосик и забыл яго уставіць, але зараз уставлю, спецыяльна зрабіў відосик пра Яўгена. Знайшоў Ого. яго, карацей, мы зараз яго паглядзім. Ну, сачыў я за ім, карацей. І паглядзім зараз. Ну, шкада, што ты не будзеш бачыць, ну, тебе срочно трэба ў Шырокай папрасіць тэлефон. А, ну ты ж не палітзняволеная, тебе не дадуць. Ладно, давай, глядзім тады на экран. Зараз я ставлю, сябры, увага на экран. I am waiting for a bust at the end of the night, under street lamp, red face flamed by the light. I'm going away. I'm going away. I'm going away. And the sun gonna shine on a brand new day. Must be somewhere. Welcome me into the fold. Blooming flowers, as much as I can hold. Ён скучае вельмі па Мінску, таму, мусіць, вярнуўся ў вялікую палітыку, я не ведаю. Ну, ты зараз бачыла, што я паказваў, ці не? Не, Не, шкада. я Вот, тут слушай, это сведчыць аб тым, што мы с тобой не прафесіяналы, і то, што нас будуць сцібаць прапагандысцкія каналы. Скажут, что жабраки, они уже меня подкалывали, написали: «Петрухин, походу, точно не хлусит. Интернет лайно, камера лайно, сидзіць там у нейкай незразумелай хлабузе. То ли дело блогеры, то ли дело там, да, Латурка, этот, Лябедька». Мы Я іх сёння яшчэ пабачым. Вось, лічу, так што што так наступны раз нам патрэбна выйсці ў эфір з лесу, каб З лесу. зусім. Так, слухай, так атрымоўваецца, што абралі гэтага Міхнаўца, значит, набралі этим первым віце-спікерам, Брухан. Самы першы там галава, а Яўген вторы віцэ-спікер. Я просто показывал там зараз, зрабіў нарэзку з яго старых гісторый з Фейсбука, дзе он в Амерыке ездзіць, там з ковшыкамі тусуецца, з прэзідэнтам Польшчы там па паўкадра. Я просто, сябры, вы не подумайте, ну, что, ну, многие думают, знаешь, что вы зайздросціце, вы не в обойме. Я вельмі рады, вельмі рады. Мне просто цікава, як і, ну, напрыклад, ну, дзе можна было атрымаць две адукацыі за рубежом. Ну, калі ў яго такія бацькі, окей, я б тоже хотел бы там сваім дзецям даць такое, ну, магчымасць, да, вывучыцца в Англіі, да, як піша гэты Яўген. Но ну, мы сёння пагаворым яшчэ пра адукацыю крышку ніжэй, у нас есть слайд абавязкова. Ну, сябры, вот я вам скажу, я бы галасаваў толькі за Іну Шырокую. І надо будзе с ней паразмаўляць, каб тэлефон она Ксюше даслала, а з ей же паук Андруха, хороший тоже змагар. Вось. Я думаю, что подсуетит его в медиагруппу, да, к Беспалову, к этому, к Артемке, который видеооператор у Павла Латушка. Ну, на гэтым усё, сябры. У нас ёсць, значыць, тры віцэ-спікера на беларусаў замежжа. Адзін з іх Яўген, а другі Анатоль, друг Забуги, друг Кабанова. Достойный человек, значит, 100%. Вообще люди. Будет, да, все время думать только про нас. Ксюш, ну давай ты что-нибудь поговори, а то у меня уже язык заболел. Что, я жду, что на следующей неделе у нас будет еще пара вице-вице-спикеров, замзамов, что-нибудь такое. Нет, давай поговорим лепш, про что там бурлят чаты, про что бурлят чаты с Карауловым, с Иваном Кравцовым. Слушай, вот эта фотка, которую ты мне дослала, да, там, где Караулов в шортах, там типа Ангуса Янга с AC/DC, на Новой Беларуси, ну, як для мяне, чалавека кансерватыўных поглядаў, выглядае смешна. Я ўжо казаў, што калі ён прыходзіць да Лукашука, а это Еўрарадыё гэту фотку размясціла, да, Лукашук его стебет, а Яўген гэтага не разумее. І они нават фотку выбралі, каб яго ну, прынізіць, да. Яшчэ б ту бы фотку размясцілі, дзе он с накрашенными пазногцямі там, да. Памятаеш, дзе яны хадзілі таксама па гэтай Новай Беларусі? Ну, давай, табе слова, распавядзі-ка нам эту навіну, што, куда там они палітыкай займаюцца. Так, я зачитаю, с вашага позволения. Пачалося ўсё з таго, што Юрась Зянковіч звярнуўся да вось гэтага хлопца ў шортах, распятага, хлопчыка ў трусіках Яўгена Караулова, напісаўшы: «Караулаў праз у нескладовую». Той адрэагаваў: «Калі ласка, навучыцеся правільна маё прозвішча пісаць». Но Зянковіч пачаў казаць пра правілы беларускай мовы, маўляў, заўсёды пасля галоснай будзе ў нескладовая. Ну, Зянковіч не ведае, што бываюць выключэнні, канешне. Караулаў папрасіў усё ж пісаць яго прозвішча як вызначана. Дарэчы, такое напісанне ў яго дакументах. «Вы можете вызначыць што заўгодна, аднак я буду прытрымлівацца правілаў беларускай мовы», адказаў Зянковіч. Потым у спрэчку ўмяшаліся Лізавета Кравчык, Алесь Лапко. Паралельна народныя прадстаўнікі спрачаюцца пра тое, ці мае права голасу. Ён сакратар Каардынацыйнай рады і раней не мог галасаваць, але цяпер у новым складзе і новы сакратар яшчэ не вызначаны, таму ён працягвае абавязкі сакратара, і яшчэ походу он избран у Каардынацыйнай радзе, наколькі я разумею, дэлегатам. Вось, і вось гэта ўсё двое сутак нашыя избранные 2113 людзей з тусовачкі, людзей абмяркоўваюць у чатах у сваіх на пацеху прапагандзе, так сказать. І вот, собственно, вельмі смешна мне сталася з таго, што менавіта Юрась Зянковіч сказаў пра тое, што ён будзе пісаць, як ён хоча, прозвішча, таму што можна мне іншы скрын? Усё, Ще не демонтовані. Усё стаіць, сорі. Цудоўна. І вось там Юрась Зянковіч, калі я да яго звярнулася, не звярнулася, я калі выклала спісы. У Мацкевіча на гульні хто быў? Сярод іх быў Юрай Зінковіч. Я написала Юрый Зінковіч, таму што по пашпарце будзе імя Юрый, і я упэўнена, што ў беларускам пашпарце, на 100% я упэўнена, што ў яго будзе записано Юрый. Ад нараджэння он менавіта Юрый, і ён піша: «Я не Юрый, не хаміце, калі ласка». Такім чынам, і ён со мной спрачаўся. Я кажу, што по правілах беларускай мовы будзе Юрый, а ён мне кажа: «Вы што, бачылі мои документы? Вы што, у КДБ?» А вось тут Светлана Сорокина нават пашэрыла ссылку на Вікіпедыю, дзе кажа, што у Вікіпедыі написано, што Юрый Леонидович Зянкович, і чамусьці у Юрия Леонидовича няма ніякіх прэтэнзій да Вікіпедыі беларускай, але ёсць прэтэнзіі да Ксюшы і вось да Караулова, чыё прозвішча ён хоча пісаць, як ён хоча. Вельмі дзіўны чалавек. Вось. Я толькі ведаю, што да Юрася Зінковіча былі прэтэнзіі у уладаў, ну, может, не ва ўладаў, ему ж там прыостановили дзейнасць ліцэнзіі юрыдычнай. Вось. Ну і, короче, он же там казаў, што прыцягне мяне да суду, то што я высказваўся ў дачыненні там, памятаеце, калі яны Алексея Раманова, там была непрыемная гісторыя, калі яму там не перадалі грошы з гэтай з Іннай Шырокай. Вось яны там типа з Максімчыкам, з гэтай, з паучком, ну, хацелі мяне крышачку падрапаць, но вы ж ведаеце, што а што Я мне? не зразумела у тую спрэчку, я размаўляла і з Максімчыкам, і з Іннай, але я казала: «Ідзіце на эфір да Петрухіна», чаго яны адмовіліся, я так і не зразумела. Ну, Вось. не, Максімчык нібыта не адмовіўся, Максімчык, а все астатнія туда. Но потом я уже Максімчыку і не пісаў. Так, ну что, Ксюша, давай паглядзім, што нам пішуць людзі ў чат, таму што паважаныя наши гледачы. Вот твой Жигарь пришел. Говорят, что белагентура — это Жигарь. Василина, дзякуй за донат вялікі. Ну, я не ведаю. Саша, оказывается, у маім. Там пишет белагентура. Не, мне Сальман кажется, белагентура чуть-чуть больше грамотно пишет, чем Чем Жигарь. Привет, Мгм. Привет, Может, хомяки. Вітаю, Может, нанял. спадарства. Во, бачу, Ксюшу пишет: «Твой Жигарь, ставлю лайк». Это точно Жигарь. Бачу Петрухина, лайк забираю. Точно Жигарь. У меня ж с ним как бы это, не, ну, конфликт. Лимитрофы и лилипуты. Падабаек насыпьте. Сябры, да, насыпьте падабаек, калі ласка, и сделайте распаўсюд. Пропал, так, пропал. Ставим падабайкі, шэрым эфир. Василина, дзякуй. Вот, ага, это мы читали уже. Вопрос Ксении. Ты готова адказваць на пытанне? Как думаешь, может ли в случае замены на пост президента прийти Вольфович? Как относишься к Вольфовичу? Может ли он стать лидером реформ и возобновления нации? Ну, вот честно, это либо какой-то юморист, там еще такое лицо восточное, типа какой-то узбек или кто, и ржет, короче. Ну, хорошо, что вопрос тебе, а так я просто бы поржал. Я и поржала. Тоже поржала? Нет, Это НЛО прилететь, возможно, метеорит завтра прилетит. Я не знаю, может, Вольфович сможет реформу провести, конечно. Я все-таки Не, согласна подожди, тут Вольфович разве сможет провести реформы? Ну, я так не думаю, напрыклад. Ну, я же говорю, как НЛО может прилететь, так же и он сможет. Все возможно. Ну, понятно. То бок, это твой ответ такой короткий? Ну, нет, я могу рассказать о том, что я считаю, что Лукашенко ни в какой вселенной не сдаст свою власть, пока он жив. Он будет крутиться как черт, и максимум, что он сделает, это отдаст кому-то, ну, супер приближенному, типа Качановой кого-нибудь, как говорит вот вирус, например, про то, что Сергиенко, может быть, отдаст, я не знаю, я не разбираюсь во внутриполитической тусовке при Лукашенко, они там все. Но кто, короче, более прогибается перед Лукашенко, тот может стать его преемником. Но Лукашенко тогда будет каким-нибудь этим директором ВНС. Вот. Не знаю, насколько прогибается Вольфович. Если очень низко, то, может быть, у него есть шанс. Вот. Ладно, я думаю, что если Лукашенко крякнет, Россия вырашыць, хто там будзе. А если Россию разваліць Украіна, то тады будзе значна цікавей. Ой, я вельмі скептычная по поводу развала России. Как Не, бы там с Украиной не не-не-не. Я Ну, казаў разваліць Путин Россию у сэнсе пераможа, Ксюша. Я не сказал, что Россия развалится. Я скажу, что как бы Украина сейчас не выигрывала, тут все-таки важно, чтобы какой-то ядерный зонтик Украине дали. Без ядерного зонтика все-таки Путин ебанутый. Считаю, что его можно это. Ну, короче, он ебанутый просто. Простите, не могу без мата. Ладно. Это так, Вольфович уроженец России. Да, я ведаю, Олег. Так, это показывает, что в Координационной Раде выстроили тотальную вертикаль, как везде, как. Все они ж ученики Лукашенко. Оксана, привет. Якушек. Голосование за Михновца. Твой Жигарь ушел, ему стало с нами скучно. Сергей, конференция — это та новая Беларусь, куда тебя в 2020 году не пустили? Да. Ну вот, будет сейчас 8-9. Интересный кулончик. Нет, в 20-м, Сергей, ты в 20-м сидел. Не, в 25-м, 25-м. Интересный В кулончик 25-м. у Ксюши. Не его ли создатели вполне себе поддержали наши демсилы и носят через одного? Что это у тебя за кулончик, Ксюша? Распавядзі, калі ласачка. Именно тот самый кулончик, с которым меня пытались на 10 баксов наебать. Я же была очень ружовая. Я же верила в тем и считала всех хорошими людьми. В 2020 году я общалась с офисом, пока меня не отменили и не прозвали КГБшницей. Я же прошла огромный путь человека, который общался со Светой и радовался общению с ней и ждал ее звонка с ворами. Вот человека, который покупает кулончики. Кстати, мне достался хороший кулончик. У меня он и чисто из серебра, прям реально. А вот у Да моих ты что? двух он Слушай, оказался из латуни. Слушай, а Не, это расскажи я про про белорусский. Слухай, а расскажи про Свету, какая она? Якая яна наша прэзідэнтка? Распавядзі, калі ласка. Ну, жанчына. Ну, Ну, классная, ничего классная, нового. как Ленин, как Ленин, как Ленин. Называю. Ну, специфический человек. Я просто не называю политиком таким. То есть она своего мнения не очень имеет. То есть она классно говорит заготовленные речи, умеет повторять, умеет учить, и всё. Дальше нет. Если ей задать вопрос какой-то извне, она потеряется. Ну, то есть она уже научилась ходить все стороны, но она средний человек, она не годится на эту роль просто. Всё. Вот. Ну, ты Лично с бачыш, ней яна даволі доўга і спраўляецца, і ўжо уцепилась синими пальцами. Хотя, может, гэта, конечно, не она, а Лебедько там со своей командой, со своей бумажной Без партией её АГП. Без её согласия на это тоже бы ей не смогли крутить так долго. Если бы совсем, ну, она ж не глупый человек, я думаю, она бы поняла, что если ей крутят, ей, наверно, нравится эта роль. Ей комфортно, скорее всего. Ей комфортно, да? Так, ладно, погнали. Я думаю, что ей очень комфортно, если, слушай, если они Серегу загнали в Штаты, сделали ему через испанца Хуана Гарсия права, если он щас, он же там, ну, не живет в этом, в хостеле, да, я думаю, с детьми, он же живет в нормальном житле, то есть Света ему сделала визы, житло. А ещё он в Лос-Анджелесе сейчас, насколько я понимаю, а в Лос-Анджелесе недвижка очень дорогая. То есть там минимально будет двушка, ну, тысячи, ну, в самом Лос-Анджелесе, ну, тысячи 3,5 точно будет минимально. Такая, чтоб не прям бомжатник. Ну, это минимум вообще, это прям даже, наверно, в пригороде. Ну, Лос-Анджелес — это дорого. Ну, типа, меньше двушки он точно не снимет. Я думаю, что он не снимает. Я думаю, что ему просто купили. Пока он сидел, они на "Стране для жизни" заробили вместе с Машей Мороз. Если они себе покупали квартиры, бани построили, гелендвагены попокупали, да, то чаму Сярошке Меня не Маша Мороз забанила после того, как я в "Твиттере" спросила, откуда деньги на Теслу и квартиру. Вот, и мне сказали: "Как ты смеешь считать чужие деньги? Ну Ксюша, да, так плохо ну да. сейчас". Ну, просто Маша Мороз чем там, спортом торговала или чем она, а что она там занималась в Полоцке? Она ж моя тоже, так сказать, своячка, это в плане, мы все с Полотчины. Вот. Качанова. Маша Мороз хорошая жанчына, яна ж тада са Светай была, калі ім далі 15 тысяч. Вось. Мы помним гэта, Светлана Георгиевна. Помним, что вы сказали, что вы их отдали этим палітзняволеным нібыта. А калі я попросіў Светлану Георгиевну, каб яна показала чек, напісаў ёй, мне ніхто не адказаў. Сумно. Ніхто не адказаў. Ну, блин, сябры, сори, что-то я простудился. Идем дальше по чату. 65 человек нас глядзіць. Так, кулончик мы уже обсудили. Три вице-спикера, два магнитофона импортных. Так, Зянкович на Юры, ай, Зянкович, Юрась, Винцук, Франок. Это ненормально. Ну, не ведаю. Мне падабаюцца беларусізмы. Нет, мне падабаецца беларусізм, но, насколько я разумею, Юрась гэта не як Алесь. Алесь можа быць уласнай формай імя. Юрась, насколько я разумею, гэта нефармальная форма імя, гэта як Ксюша, гэта не як Ксения. Ну, можа, я не права, но, наколькі я ведаю, гэта просто Я форма. понял. Всё, сябры, Сярога. я Сяржук, мне падабаецца, што я па-беларускі Сяржук, ты Ксюша, ці як ты будешь па-беларуску? Тяжко. Ну, как бы Оксана — это украинское имя, а белорусское, ну, как бы Ксюша, оно и Ксюша, ну, греческое вообще просто. Ладно, Мгм. Ксюш, ставлю твою наработочку спадара Сырского прямо сейчас. Или ты скажешь, потом я поставлю, либо я поставлю, а ты скажешь. Спадара кого? Я уже Сырский, забыла. Сырский. Сырский. А, сначала ставить, так. Поехали. Ще не демонтовані. Значить, вчора було включення одного ретранслятора. Ну, от я думаю, що вони більше не будуть їх включати. В них фізично це не вийде. Ну, я ж не можу вам все розказувати. Я думаю, що вони усвідомлять, що це не треба робити, скажімо так. Сырский и ретрансляторы. Вспомнила, да-да-да. Ретрансляторы, это что их как-то очень по-тихому смогли уничтожить вроде. Ну, то есть они, получается, засекли, да, что один работал, а больше не работает, и все, порешали вопросы. Никаких больше нет ультиматумов. Что случилось? А зачем этот цирк был нужен? Интересно. Я так и не понимаю. А может быть, Зеленский что-то с Лукашенко мутят? Вот такими Ну, тоже массами. интересная история. Кто-то с кем-то что-то мутит, потому что Лукашенко ведет себя немножко неестественным образом. То есть он не появляется тут на мероприятиях, ездит по Азии в турне, и вот что-то начало шевелиться тут и в Литве, и Зеленский успокоился насчет Беларуси, молчит. Что происходит? И не зовет больше Светлану Георгиевну. И Кабанчук больше не ездит с перамогай. Ну, Кабанчука зараз пачалі показывать у вайсковай форме таким грозным, красивым генералом, что он там все распавядае от Сырского, инсайды типа. Вось, так что движ ідзе. Мне кажется, если бы хлопцы, якія у ВСУ зараз беларускія, хотели бы казаць, яны б нашмат больш бы сказалі, чым гэты клоун ражан. А чаму ён клоун ражаны? Тебе что, не падабаецца Кабанчук? Он Да меня ладно. забанил за что-то в Фейсбуке. Вот за что? Я ему, по-моему, вообще слова не сказала. Не, Я ну они случайно усіх банять. Усіх банять. Только Павел Латушка нікога не баніць, таму што ён не чытае свой не читает. Facebook. Вось, ну что, сябры, я учора, что-то мяне прорвало, я вышел у эфир, ну, я бы сказал бы, Спонтаныч цепанул меня, значит, Латушка с этим, с Лукашуком, два лукашиста, один как бы, ну, доказанный, да, а второй сочувствующий, вот, и размаўлялі яны пра палітзняволеных. Подожди, а что-то кто-то у нас тут еще говорит. Дайте я почитаю. Может, что-то... У нас тут все в порядке с этим? Ну, никто не пишет. Все нібыта нормально. 70 человек смотрит, 68. И вот я вчера там, значит, На него, ну, не то что наскочил, он там прокомментировал заробкі Дапчунаса. Вот, блин, не понимаю, где пробивает звук. Сейчас, сябры, сори, что-то. Вот меня я тише Может, сделала. у тебя, да. Вот, и я просто попросил его, чтоб он, ну, про свои распавёл доходы, а он сказал, у того типа 2 машины новые, там коммунальные платят ему, то оплачивают. То есть чувак со знанием дела патлумачыў, как жыве дыпламат, якім ён раней быў. Вось, ну так, Пал Палыч, ты ж уже узначаліў лагер дэмакрацыі. Распавядзі, каму ты служыш, сколькі ты атрымоўваеш, што тебе аплачвае і, самае галоўнае, хто гэта робіць. Ну, яшчэ было б, конечно, цікава пачуць ад яго фішкі, якія ён атрымаў ад Лукашенко, што ўвогуле ён мае, да? Или ён прыйшоў Дарэчы, голы гэта вельмі голым трапнае, мне кажется, пытанне ўвогуле. У нас шмат хто працуе ў апазіцыі з былых чыноўнікаў, і было б вельмі добра даведацца, колькі яны получаюць, за што, колькі каштуе іх душа. Вось. Колькі Цікава. каштуе іх праца? Ну, я думаю, что не меньше пятерочки, потому что Кнырович просил себе у Латушка пятерочку в месяц. Я думаю, что где-то так оно и есть. Где-то Я так не оно. ведаю ўвогуле, таму што ніколі ў мяне нікога з лукашэнкаўскага окружения не было, и исполкомах, и прочего. Вот. Не Не знаю, было, сколько да? их там было. А вот у меня были. У меня был твой Жигарь любимый с окружения Лукашенки. Я с ним даже пил пиво и ездил на Мазуры. Да. Ну, давно это было. Абхажвалі мяне, каб. Ладно, это я уже распавядаў, я табе потом распавяду, если захочаш. Сябры, я учора просто пасля, ну, распавядаў, цэлы прасвяціў, ну, спонтанна, у меня спонтанічна атрымалася. Значыць, я осознал всеми фибрами души, калі глядзеў Латушку і Лукашука, што нам увесь час 6 год нармалізуюць лайно. І зараз я пастаўлю ролик, тое, што Лукашук, Латушка, они одинаковые, говорил Лукашуку, а потом просто это крышечку обсудим. Это сур'ёзная тэма, как бы шутки и жарты скончыліся, пераходзім да сур'ёзу. Что там чуваць с этим беларуска-амерыканскім трекам, с Коулам, с вызваленнямі? Адзінае, што магу пацвердзіць, амерыканскі бок пацвердзіў, што размовы працягваюцца, не спыняюцца, і амерыканскі бок далей намагаецца вызваляць палітычных зняволеных у Беларусі. Это важно. Мы абмяркоўвалі таксама, ну, з нашага боку я могу сказать, што мы прадстаўляем нашу стратэгію дэмакратычных сіл. Вы ведаеце, гэты два накірункі адначасова, які павінны працаваць: амерыканскі, еўрапейскі. У чым тут справа? Карацей, амерыканцы, дай ім Бог здароўя, выцягваюць беларусаў з турам. Вось, людзі выходзяць, а Пал Палыч, кабінет Светланы Тихановской, все гэтыя людзі, яны как бы делают нормальным той момант, что, ну, всё, яны выйшлі, і всё, і гэта ўжо перамога. А мне падаецца, то бок я ўпэўнены ў тым, што праца, якая павінна весціся дэмсіламі, гэта рэабілітацыя. То бок дэмсілы, яны не прызнаюць, в смысле, не прызнаюць, не распавядаюць пра тых, хто катуе людзей, не робяць тое, чтоб даказаць, што гэтыя людзі невіноўна адседзелі, не сабіраюць ніякія паперы. Памятаеш, была тэма, што кватэры, да мы вам усё аддадзім. Не, всё, яны гэта нармалізуюць. То есть тебя выкінуў Лукашенко з краіны, ну і всё, і нічога страшнага, всё, гэта перамога. Тут табе Белсол даст 1000, вось, людзі насабіраюць, камусьці там больш, калі ты вядомы, там падхопяць, і всё, і яны пра гэта абсалютна не кажуць. Па-першае, тут іх заслугі ніякай няма. То же самае дэмакратычныя СМІ, той же самы Лукашук. Ну, на мой погляд, яны ўвесь час павінны паўтараць, што людзей саджалі незаконна, справы фабрыкаваліся. Ну, это же барацьба. Ты заўважыла, што прапаганда Лукашэнкі безупынна працуе, жоўтыя сливы. Губас, яны постоянно этих чертей из демсилов чморят. Только кто-то вышел, вырезали, и меня там режут тоже, хотя я, конечно, не черт, да, там все, Петрухин там, типа, няма ў яго нармальнай камеры. Яны увесь час працуюць, а гэты не. Вось. А што яны? Только яны такія радуются на камеры вызваленню, ходят там с коўшык сустракаць. Вось. А дзе прозвішча следчых? Вось зараз твой друг Жыгарь там показывает каких-то шпионов. Навошта нам шпионы, Лукашенко? Вы показываете, кто ломал, кто забивал, прозвішча. Каб постоянно проговаривать, что калі прыйдзе новая ўлада, всем вам будзе мало месца. Вось. Так Это гэта вообще очень интересная тема насчет тех, кто вот забивал прочее. Была же «Черная книга Беларуси», и эти все имена были, насколько я знаю, этот канал сейчас удален или что. Но этих всех людей пытались вот для чего-то переписать. Я считала, что это очень важный проект, и сейчас считаю, что он бы мог быть важным. Этим людям, как минимум, нужна была пожизненная там забарона въезда в ЕС, там всякие черные списки их, чтобы американцы не выдавали визы и прочее. То есть вот этим должны были все эти демсилы заниматься 6 лет. То есть запрещать этим людям что-то, чтобы люди просто понимали, что если они судят там, не знаю, какого-нибудь пенсионера на 15 суток сажают за какой-то лайк, то что за это этому судье, который засудил эту несчастную пенсионерку, ну, там, не знаю, инвалида второй группы, что за это судья, который там 25 годочков, калі она сыдзе з своей нават должности, она не сможет получить визу и не сможет красиво там где-нибудь в Италии отдыхать уже. То есть, ну, немножечко у них вот через такие вещи могло бы в голове что-то шевелиться, и они могли бы понимать ответственность свою. А так, получается, собирали эти данные, много людей, куча людей пострадала из этой чертовой черной книги. Этот зубр, под который много денег было выделено, тоже, ну, в идеале это был хороший проект. Но где эти все данные? Они куда-то пошли. Вот где эти Не, списки? То нет, есть там гэта нібыта ўсё ёсць, але ён не выкарыстоўваецца, Так понимаешь? я же То бок говорю, что списки есть, но они тему заглушили. То есть нужна отказность этих людей. 6 лет прошло. За 6 лет они не могли пролоббировать, чтобы этим людям хотя бы просто не давали визы. Ну, мне кажется, что если вы этого даже не можете пролоббировать, то а какой смысл вообще вашего существования? Это раз. Второе, про политзаключенных. Я всегда удивляюсь тому, что в Беларуси много психологов, ну, я немножко в этой среде была, я там обучение проходила по гештальту, например, по там еще всякой психологической штуке. И я знаю, что очень много психологов, в том числе, было репрессировано. Очень многие психологи вот в августе, там, с августа по там 21 год, знаю, что они волонтерили и помогали людям после там ПТСР, вот именно всех этих маршей. Те, кто сутки отсидел и прочее, и это делали бесплатно. И на этом как бы всё. Вот, я помню, что Либер создавал там психологическую эту службу, но интересно то, что психология людей, которые пострадали от режима, ну, под неё нужно как-то, ну, создать, наверно, было группу психологов отдельных. Причём, как я говорю, были волонтёры, которые явно были бы не против этим заняться. То есть изучить, какие последствия там у людей, которые вышли из тюрьмы, как их нужно реабилитировать, как их нужно адаптировать в жизнь. На это было 6 грёбаных лет. Ну, а ты И ж этим никто ты не занимался. Ты ж разумееш, што гэтым ніхто никому і не трэба займацца. Пад гэта Я трэба поэтому про прасіць это и пад говорю. Гэта трэба прасіць грошы. А то і всё, чалавека Под это адпусцілі. я хочу сказать, что выделены гроши, потому что есть такая штука, как, блин, как же она называется? Господи, есть альтернатива «Вольные», вот. «Вольные», и там есть один психолог, который якобы там работает с политзаключенными, но этот психолог закончил какие-то там максимум там полуторагодичные, двухгодичные курсы, что-то в таком духе. То есть это вообще не образование в психологии, это нет образования для того, чтобы работать с травмированными людьми после тюрьмы. Для них нужен, ну, достаточно устойчивый, хороший специалист. Это не вот этот человек, а он вообще бывший баскетболист. То есть бывший баскетболист, который закончил какие-то курсики, и «Вольные» его взяли в штат себе. И он является психологом для бывших политзаключенных. Считаете ли вы, что такой специалист должен находиться на этой должности на грантах? Я лично нет, потому что я считаю, что у психолога, ну, минимум должно быть пятилетнее образование плюс законченный какой-то метод, а это минимум 3 года. Например, КПТ-метод – это минимум 3 года. Ты идешь уже вот такие, в частности углубляешься. Ну, в частности, Не, меня просто болит это очень сильно, потому что никто этим не занимается. Ну, і гэтым ніхто не будзе займацца. Ты вось чытала праект Лібедзькі пра ну, люстрацыю? А яны пра гэта не кажуць. Я не знаю, что Лебедькина читала частично. Ну, это просто капец. Они типа, ну, пишут, что, ну, трэба только признаться, что ты служил там на Лукашенку, а если ты в этом признании схлусишь, тады мы тебя будем люстрировать. Карацей, ну, это просто гамон. А у Латушка проект люстрации и у ягонага гэтага служкі Латушкі Мішы, юрыста, фаната Мельникавай, вось у іх там вінаваты толькі Лукашенко. Ну, нібыта это Лукашенко все зрабіў, не хтосьці, хто выконваў загады. Ну, на кшталт таго: меня ж не Лукашенко посадил, не ён меня привез на Володар. Ну, понимаешь, да? И то есть у меня есть такая мысль, что мэта Латушкі, ну, не ведаю, яго партыйнае заданне просто, каб снять адказнасць з усіх гэтых челов, которые, як ты вельмі трапна заўважыла, як ездзілі за мяжу, так і ездзяць. Іх дзеці як вучыліся за мяжой, так і вучацца. А людзям, которым трэба была гуманітарная віза, я кажу і не толькі пра невядомых салдат, а вот з гэтым праблемы. Ой, і ў той же час Латушка там і таксістам дапамагае права вырашаць. И он уже, блядь, и конто это робіць банковское там, да, и все ему паўсюль бегает такой, а люди неблагодарные. Мне нагадвае гэта. У нас тоже есть такие, якія прыязджаюць у колхоз и такой: «А гэта же корова обосранная». Ну так. Так, ну и еще хочу вам показать друга Латушки, который таксама выступае по гэтаму вопросу, каб вы просто, блин, ну, как бы поняли, что яны за... Хотя вы сами ведаеце, что яны заодно. Так я говорю не только от себя, респект Европейскому парламенту, пяти остальным фракциям, которые поддержали проект резолюции о политических заключенных в Беларуси. Я уже его Латушкой называю, Лебедько, да? Многолетний лидер бумажной партии мертвых душ АГП, якая была толькі на паперах, столькі лет трымаецца, дзякуючы Лукашенко. Паглядзіце відос, які я здымаў с Малочкай, с Александром, ён там шмат чаго распавядае, ёсць дакументы, мёртвыя душы, все по классике Гоголя. І вось гэты чалавек, он себе жыве нормально, сын у яго сядзіць у турме, я думаю, што ён ему зробіць нармалёвую подушку, ну, что тут выйдзе і падумае, что там ты 3-4 гады. Ха, зато все зараз ёсць. У чым суть гэтай рэзалюцыі, Ксюша? У чым это? Что, яна что-то вырашае, гэта рэзалюцыя? Резолюция якая? Ну, Я не что гляджу. Яны приняли на... Да у него были эти, бля, крестные отцы, которые... У меня там был какой-то А, крестный крестный отец никакого смысла. Не. Они абсолютно... Что она, эта резолюция, зубы полечить, или там, вернее, маёмасць, которую одобрали, кампенсуе гады турмы, эта резолюция, блин, Анатоль, блин. А может, эта Нет, резолюция вот то, что нужно посадить было на реально людей? сделать, это пробить государственную, потому что, ну, понятно, что пострадавших очень много, нужно было открыть какую-то государственную программу в Польше, например, и в Литве, куда больше всего людей ездит, чтобы там была государственная программа реабилитации. Но тогда бы не получилось гранты пилить. Ну как? Как это так Ну отдать Польше пилить гранты? Вот. Нужно самим Лябедзька, когда уже твои рэвалюцыі будуць прыводзіць на лаву падсудных тых, хто гэта заслужыў? Калі ты будзеш пра людзей казаць са сваім другам Латушка, а не пра сваі там амбіцыі, которые дазваляюць вам жраць паэлью в Мексиках там и ездить там своих этих дачку Латушкину там тоже по всему свету возить и казаць, што яны там прадстаўляюць беларусаў. Вось, выдае ён... Мне тут еще добавили в чатике, что банковские счета, права, образование, допзащита, все делали люди сами. Никаких латушек. Это вот человек стрим смотрит наш. И тут еще очень интересную вещь. Высказался человек, крик души, можно сказать. Из Украины, если не против, я зачитаю этот кусочек. Еще вирус это репостнул, и я считаю, что это очень важная вещь. Короче, здесь ссылка на Белсат, Франака Вячоркі, заголовок: «Легалізацыя беларусаў ва Украіне робіцца прасцейшай». Зачитываю как есть. Я от наглости, борзости и тотального пиздежу нашай так званай апазіцыі. І я прашу беларусаў, зрабіць максімальны рэпост гэтага паста, бо маўчаць ужо немагчыма. Я беларуска, якая ўжо 5 гадоў жыве ва Ўкраіне. І я хочу сказаць тое, што сёння нехта вельмі стараецца схаваць за прыгожымі загалоўкамі інтэрв'ю і пафаснымі заявамі. Беларусы ва Ўкраіне былі легалізаваны. Беларусы легалізуюцца і цяпер і будуць легалізавацца далей. І адзіны, хто гэтаму спрыяе, гэта украінская дзяржава. Не кабінеты, не офісы, не палітычныя гастралёры, менавіта украінская дзяржава, украінскія законы, ДМС, валанцёры і самі беларусы, якія праходзяць гэты пякельны шлях з дакументамі. А цяпер самае галоўнае. Усё, што сёння маюць беларусы ва Ўкраіне, магчымасць жыць, працаваць, валанцёрыць, легалізавацца і падымаць галаву, было аплачана страшэннай цаной: крывёю, жыццямі, турмамі, разбітымі лёсамі. Не вашымі офісамі, не вашымі кабінетамі, не вашымі сустрэчамі і фотасесіямі. Гэта аплочана крывёю нашых добраахвотнікаў, якія пайшлі ваяваць за Украіну. Гэта аплочана жыццямі беларусаў, якія загінулі, маіх сяброў, якіх ужо няма. Гэта аплочана тымі беларусамі, якія ў 22 годзе выразна сказалі: «Не, мы не пойдзем забіваць украінцаў». Гэта аплочана беларускімі партызанамі, тымі, хто рызыкаваў свабодай, жыццём, каб сарваць расійскую ваенную лагістыку. Гэта аплочана людзьмі, якія сядзяць у турмах, тымі, хто перадаваў дадзеныя, тымі, хто данаціў, тымі, хто ахвяраваў апошнім, тымі, хто ведаў: за адзін крок супраць сістэмы можна страціць усё. Менавіта гэтыя людзі зрабілі ўсё, каб Беларусь не ўступіла ў вайну паўнавартасна. Менавіта дзякуючы ім сёння украінцы бачаць у беларусах не толькі пашпарт, яны бачаць выбар, яны бачаць супраціў, яны бачаць ахвяру. І менавіта дзякуючы гэтым людзям мы сёння можам стаяць тут з высока поднятай галавой, не дзякуючы офісам, не дзякуючы кабінетам. Вось. Самае подлае — гэта стаяць на чужых магілах і называць гэта сваёй заслугай. Ну, вось ты Мне ведаеш, падаецца, што сказано ўсё. Ты вось казала, і всё, я зараз поставил на экран Алену Жаркевич, я з ёй связваўся. Што там здарылася пасля гэтага выбуха? Учора ў маёй праграме ёсць кадры і яе прамая рэч, што яна кажа. Яна кажа, ніхто са СМІ не пацікавіўся, то бок ніхто пра гэта не распавядаў, а беларусы выйшлі, пашлі да ўладаў, валантэры прыйшлі, разбілі палаткі. Ну, я там уже ў дэталях не магу распавесці, да, яна там распавядае, і яны сталі дапамагаць украінцам, сталі побач і кажа, што украінцы гэта цэняць, но то, што тычыцца, ну, Шацілінай там не было, карацей, понимаешь, да? Конечно, не было. Ну вось, я пра гэта хацеў сказаць і сказаць: Алена, вялікі дзякуй, дзякуй всем ваярам, которые, ну, как бы показываюць, ну, украінцам сваёй крывёй, сваёй заботай, ахвярнасцю, што мы адзін народ, і праз гэта я ўпэўнены, што украінцы да нас ставяцца значна лепей, чым маглі бы ставіцца, таму што я нагадаю, што з нашай тэрыторыі нашай краіны было зроблен напад подлы, і была Буча, Гастомель. Але гэта не наш выбар. Я лічу ўсё роўна, што гэта не беларусы рабілі, гэта рабіў менавіта Лукашенко і яго халуі. А беларусы не павінны пакутваць праз Лукашенко. Мы і так пакутваем даволі праз яго, Слухай, таму Ксюш, па я з тобой, Беларусі Ксюша, я з тобой згодны, но этот алгарытм тлумачэння украінцам вельмі цяжкі, сама разумееш, да? Калі ў чалавека Немагчымы, але я маю права на сваё меркаванне ў гэтым пытанні. Конечно. Сябры. Пачатак вайны я была у чаце з украінцамі, з якімі я пазнаёмілася на фестывалі, і шмат гадоў камусьці да іх у госці прыязджала, і на пачатку вайны мы не змаглі ўсё роўна сябраваць, працягнуць, таму што яны лічылі, як яны лічылі, але ж яны нават ведалі, што я была рэпрэсавана праз рэжым Лукашенко. Але гэта іх права лічыць, што беларусы, у тым ліку чамусьці я, якая не бачыла маці, я з'яўляюся агрэсарам. Ну, гэта таксама не вельмі добрае стаўленне, таму я за Украіну, як за Украіну. У цэлым, але я лічу, што украінцы, не ўсе, але шмат хто да нас ставіцца не очень честно, вот я бы так сказала, потому что много белорусов в 2020 году пакутавала, пакуль все-таки битум Зеленский покупал у Лукашенко, поэтому тут очень Ну да. двойственная ситуация. Я Мне ведаю, болит. Ведаю, я ведаю. Что там по Коулу? Коул согласился с призывом подключить Европу к работе по освобождению белорусских политзаключенных. Ксюша, твое экспертное мнение с Ну, этой мне нагоды? Кажется, это прекрасно. Во-первых, то, что наши СМИ из одного слова Коула целую навіну робяць. Вот вообще все общение наших СМИ с Коулом сводится к тому, что они делают навіну с его твитов. Вот. У нас твиттерские навіны. Гэта па-першае. А па-другое, гэта вельмі добра, таму што з Лукашенко, наколькі я разумею, трэба дагаварвацца наконт транзіту калію, а гэта немагчыма без ЕС, потому что ўсё роўна, калі Літва пагадзіцца на гэта, яна можа не зможа паўнавартасна снять санкцыі без удзелу ўсяго ЕС. Але я не спецыяліст у гэтым, можа, і зможа, але ж усё роўна трэба гэта рабіць, наверное, вместе з ЕС. Вось. Окей. Я соль ем польскую, клодскую, да, крупнолистовую, крупнозернистую. Вот, ну что, справа ў тым, што санкцыі не мы накладвалі і не нам здымаць, а я думаю, что американцы с европейцами разберутся без Петрухина и Пляшковой. А вот у чым Ксюша разбирается, так это ў интернете. Вось, Павел Латушка на Иксе и Тихановская на Иксе. Ксюша, патлумач лошарам, таким як я, розніцу. Кто ты? Так, глядзіце, там ёсць такая вот штучка кругленькая, это галочка такая, которая сведчыць аб тым, што гэта сапраўдны чалавек ці сапраўднае нейкае прадставительство. І вось у Свету яе звычайная галочка сіняя, якую я могу, Ксюша, купіць, і Вася нейкі зможа. Там патрэбны твои дадзеныя пашпартныя і карткі тваёй, і у тебя будет такая галочка. А у Латушка, у яго галочка шэрая, такая, як у спадара Макрона, Туска, Сі Цзіньпіня і іншых. То есть у яго паўнавартасная галочка чалавека, які з'яўляецца афіцыйнай асобай. Таму гэта вельмі цікава, што наша прадстаўніца, якая кажа, што яна прэзідэнтка, не мае галочки, якая ёсць у Латушка. Можа, Короче. Латушка у один кабінет зашоў нейкі, на один кабінет больш зашоў, чым Света. Вось. І выбіў галочку сабе. Надо, карацей, зрабіць на сайце НАУ, что Латушка не лохушка, у Латушка вось тут как бы лидар. Кстати, Светлана Георгиевна памеж своими увеселительными поездочками выказалась наконт автобуса, который узорвался, попал дрон, прабачце, у Бранску. «Заклікаю вас не ездить у Россию». Дэмакратычная лідарка выступила з заявай пасля нового інцыдэнту з беларускім аўтобусам у расійскай Бранскай вобласці. Ну, молодец яна. Сказала тое самае, што і Лукашенко, амаль слова ў слова. Але гэта звычайны здаровы, цвярозы сэнс, так сказаць. І сапраўды не трэба ездзіць пад пулі. Я вообще не разумею, як людзі в 2026 году могут додуматься ездить на какую-нибудь оккупованную тэрыторыю ці на тэрыторыю, якая там у 50 километрах от фронта. Вот. Люди все еще едут, но цікава, что Россия пытается, альбо не Россия, не ведаю, справакаваць нешта, тому что, ну, не думаю, что совпадение, что второй автобус пытаются атаковать белорусский по одному тому же маршруту. С учетом того, что других инцидентов там, насколько я разумею, не было дагэтуль. Можа, выпадкова. Не, ну они вельмі падобна сябе паводзяць. Так, Ну, робяць і гэта сябе вельмі дробны удар. Піар-менеджеры у іх такія аднолькавыя, пархоза. Актыўны. Только Лукашенко ездзіць по коровам, что ему ближе, а Света ездзіць по купальням, по открытиям гэтых, как это, где она там была, по открытиям шаурмы. Вот, а вось наша сябровачка з Венесуэлы, Мачада, поехала в Венесуэлу, ее туды не пустили на радзіму, нобелевскую лаўрэатку. А я-то думал, шчыра кажучы, што ўсё ў іх там устаканілася ў гэтай Венесуэле пасля Мадура. Оказывается, нет, і бачыш. Вот все так радовались тому, что дэмакратыя амаль прыйшла. Я казала, што выкрасці Мадуру — гэта амаль замест Мадуры паставіць Качанову. Нешта зменіцца? Нічога не зменіцца. Усе як, ну 100 человек больше у них там отпустили политзаключенных. Ну молодцы. Но никакую Мачаду туда не впустят. Причем это сделал на самом деле Трамп. Он развернул самолет, насколько я понимаю. Вот. Курасау, это что такое, я считаю. Ладно, ну вот, вельмі мы перажываем за Мачаду, таму што вот я тоже хочу вельмі павярнуцца дамоў і паехаць не магу, і таму, спадарыня Мачада, я вам вельмі спачуваю, но вы ў лепшай пазіцыі ад мяне. Па-першае, вы нобелеўскі лаўрэат, вось, а не блогер, а не блогер-маргінал. Вось, прощаемся с С Мачадой. нижней Ну, по интернету. Да. А зараз абмяркуем адукацыю за рубежом. Вось зараз спадарыня Калеснікава, спадар Слюнкін. Вось, Да, Ксюша. вельмі цікава. Так, вельмі цікава, что у нас вот можно просто отсидеть в тюрьме и, оказывается, поступить в институт Кессинджера, насколько я помню. У меня нет перед глазами картинки. А вот, и получила, получается, в достаточно престижном институте. Мне кажется, для престижа этого института не самая лучшая кандидатура. Судя по интервью Колесниковой, которая говорила про то, что надо дружить с Россией, не самый лучший человек она для такой стипендии престижной. Вот она туда, я так понимаю, поступила и является каким-то гоноровым человеком там. И, собственно, это та самая Колесникова, которая говорила в интервью еще Дудю, прости господи, и вообще в целом во всех своих интервью, что она не хочет в политику, что она будет играть на флейточке, не будет ничем заниматься. А тут вдруг она пошла в какой-то институт, на какую-то политологию, я так понимаю. Интересный человек. Вот, это па-першае. А па-другое, спадар Слюнкин вообще вельмі цікавы персонаж. Человек работал всю свое жыццё до 20-го года, як, прости господи, тут Латушка, те там Ковалевский. Ковалевский. Ковалевский, Брухан и так далее. Их шмат, этих людей, которые все работали на Лукашенко, были счастливы. Слюнкин участвовал в переговорах, минских переговорах, когда там приезжали Меркель, кто там был, Оланд, когда договаривались с Украиной. Вот в те годы он участвовал в этом всем цирке, и прекрасно у него все было, а сейчас он поступил, уже закончил, точнее, Гарвард, и, насколько я понимаю, он про это вроде как нигде не говорил, тоже у нас интересные журналисты, вот он вышел тут в интервью на Радио Свобода, и журналист не спросил: «А что за стипендия у вас была, а как вы туда попали, а каждый ли человек может туда попасть?» Я знаю, что у них есть, у Гарварда, они могут за заслуги брать, то есть я этот момент почекала, то есть за заслуги в плане того, что если человек вот работал в этой области, вот как Слюнкин был дипломатом, то он может после этого вот пойти в Гарвард. Но это интересная история получается. Ты работаешь на Лукашенко, то есть сейчас, вот, например, Тертель работает на Лукашенко. И он такой потом: «Ай, блин, надоело мне, пойду я к змагарам, короче, примут они меня». Вот, он такой, короче, уволится от Лукашенко, приедет, будет змагаться за режим уже только в Варшаве, вот, и решит поступить в Оксфорд, например. И такой: «Возьмите меня за заслуги, я вот вообще, у меня опыт есть, как бы я тут это, людей забивал», и его, наверное, тоже возьмут в Оксфорд, я так понимаю, это работает. Как бы очень интересная история у нас получается, что вот люди, которые работали на Лукашенко, они еще и имеют за это какие-то преференции. И, собственно, стоимость обучения 80 тысяч в год стоит, стипендия, точнее, 80 тысяч, нет, это обучение одно, вот, стипендия, не знаю, сколько она у него была, врать не буду, но как бы вот ему оплатили пару лет такой учебы приятной в лучшем университете Ну, мира. Послухай, ну ведь у нас же тоже есть такая система, яны ж таксама построили, памятаеш, там была эта, не это, на «щ» её была фамилия, типа министр образования при Светлане. И там вот ездила эта Пушкина, "Зеркало", училась в Австрию. То бок они тоже пробили себе такую тему, да, что всё, яны себе нормально ездят, учатся, ну, типа наши, да. А Тот же Родниченкова, по-моему, кстати, в Австрии тоже же училась, насколько я помню, по Вот, какой-то потом этот программе. Беспалов куда-то поехал учиться, Базар, твоя подружка, тоже там где-то Калиновского получила там Она Калиновского. в 60 лет. Ну, то есть как бы всё нормально у них идёт. Слушай, а вось яшчэ, напрыклад, я не супраць, не-не-не, я не супраць. Я тоже не Просто супраць, але ж Понимаешь, калі людзі вопрос палітзняволеным, ну, нет, палітзняволеным нет. 300 долларов, бядро сам себе вставляй, зубы сам себе вставляй, сам адукацыю праходзі. А вось сваім этим Яўгенам там, да, с израильским паспортом, нічога супраць габрэяў не маю. Ну, просто падкрэсліваю, да, што у Каардынацыйнай радзе купа людзей, которые не з беларускімі паспартамі. То бок как яны будуць служыць беларусам? Ну, понятно, что это всё, но всё роўна гэта то, что за што вельмі Ну, калі лёгка вы хотите быть протапарламентам, как бы трэба, ну, і быць беларусамі, так тады сапраўдны. Але ж там і Шчыгельскі з амерыканскім пашпартам, там вельмі цікава. Так. Вось, і поэтому насамрэч дзіўна, у гэтага Яўгена, я ж сказал, там 2 адукацыі, тоже одна брытанская какая-то, ну, блин, непонятно. То бок і уявіце, што калі яны адукоўваюцца за кошт грантаў, то бок то, што выдзяляюць на беларускія нужды, просто какие-то люди прыбеглі, якія да супраціва нічога не малі, не пацярпелі, блядь, и они это всё, короче, всё как у коммунистов, бля, понимаете? То есть всё офигенно. Ну, прибежал, как говорит Мацкевич Владимир, они первые прибежали, таму яны будуць руліць. Вось такая штука. Добра, сябры. Ксюша, давай яшчэ зойдзем у чат. Мне трэба яшчэ агарод ісці паліваць. Ксюшка, мне ж агарод, это ты там у Швейцарыі там гэта з гномамі там малако п'ёш с орехами, а мне ось зараз это ісці агарод паліваць яшчэ 4 гектара уручную, понимаешь, з вядра, з леечкі. У тебя Почитаем. огород? Конечно, я агарод зараз покажу, калі буду развітвацца, покажу, які у меня агарод. Поставлю ролик. О, Вось. цудоўна. Але нам трэба пачытаць, перад тым, як расстацца, пачытаць каментары, потому что ты ж сама разумееш, людзям патрэбна ўвага абавязкова, а мы ж не латушкі с тобой, не лябедзькі, которые только дбают о себе, да. Так, очень-очень важно, о чем говорит Ксюша. Специалисты, психологи, как воздух, нужны для политических и не только, и тем, кто вынужден был бежать. Да, эти ж люди, их тоже много, которые типа не сидели, да, но которые тоже лишились всего там и прибежали. Вот, а сейчас законодательство усложняется. А вот пишут про Латушка, с себя хочет снять ответственность за 25 лет безотказной службы. Да он и сейчас этому режиму служит. Я в этом вообще не по его действиям видно, что он служит. Мошенского отмазывают с этим Скныровичем. Блин, да вообще эту Мельникову провели там позорище это. Для политических очень-очень нужны специалисты по дронам. Согласен. Юкин Цукенберг такой самый такой остроумный чел. Блин, так, когда приходите, я всегда радуюсь. Так, моя прыгажуня, кахаю, яшчэ шмат спраў, а заўтра ў дарогу. Это тебе, мусіць? Ой, Твой, дякую, наверное, Глеб. твой, наверное, пишет. Оксана, про Ой. тех, кто не отсидел, но был репрессирован, вообще уже не вспоминают. Им помощь 5 лет нужно было, 5 лет назад нужно было спрашивать, чего не оказывают. Да, я полностью согласен. Я знаю людей, которые кинули все, и зараз, блядь, без медицины. 5 лет прошло, яны тут засветились, вернуться не могут, вообще никому не нужны, вообще. Ни к врачу не могут сходить, блин. И я просто уяўляю себе, что калі, ну, человек сможет себя знайсці ў жыцці, да, гэта прасцей. Но я просто по себе бачу, да, что я просто, ну, такі, ну, я-то стары ўжо, я тут под мостом, дзе лягу, памру тут, скажу: "Здравствуй, рэчанька, вось, атрымай маё апошняе дыханне", і так брык, і ўсё. А яны ж маладыя, а як ім? Як ім? Так, не юристов для людей. Да вообще, говорят, какая-то есть эта партизанка, кому-то помогает. Мне звярталіся люди, казалі, что пора поговорить, а потом давай гроши. Один раз поговорить. А что мне? То, что я могу узнать сам, А про яна мне партизанку скажет. у меня очень неоднозначное впечатление, потому что у меня сяброўка некалькі разоў звярталася да іх, і там у нее былі нетыповыя кейсы. І яны не то што не дапамаглі, а яны яе заблыталі і сказалі, што яна не мае права на тую дапамогу, на якую яна мела права. І яна звярталася да чата GPT, і з чатам GPT яна смогла пабароць з польскай сістэмай, а партызанкі ёй не дапамаглі. Таму у мяне ёсць пытанне да іх бясплатнай дапамогі. Кажуць, што яны добрыя са стандартнымі кейсамі. Калі гэта стандартны кейс, яны дапамогуць. Ці калі гэта справа пра тое, што чалавека могуць дэпартаваць, тады яны ведаюць польскіх адвакатаў і могуць хаця бы даць кантакт для чалавека, каб за грошы чалавек мог звяртацца да адвакатаў. Але ж сваю дапамогу, ну, у іх, наколькі я разумею, толькі Маціеўская мае права увогуле быць адвакатам на тэрыторыі Польшчы. У астатніх там ці ёсць увогуле адукацыя юрыста, ці няма адукацыі, але ж калі ёсць адукацыя, няма сертыфікату польскага, каб працаваць. Таму гэта такая, ну, ёсць дапамога, лепш, чым нічога, але гэта не сістэмная праца. Ну, яшчэ тут засталася пару каментароў. Так. Так, никто не знает, так, кто сидел на самом деле, никакой информации нет, спрятали, и выйдет потом как жертва. Так, это мы читали. Так, до дрожи трогательно, как правильно всё сказано. Дзякуй Алёне Жаркевіч і тым людзям, якія побач з ёй. Сергея украинцы кинули с тачкой, продали ему кусок пенопласта. А не, а там не это, при тут там и белорусы были, и азербайджанец, но как бы рулевой там был азер и украинцы. Ну, я как бы по национальному признаку не сужу, я украинцев очень люблю, хожу з імі, здымаюся ў кіно, цудоўныя людзі. Дарэчы, сярод іх шмат рускамоўных, но са мной яны заўсёды размаўляюць па-беларуску, таму што я з імі кажу, размаўляю па-беларуску. Вось, По-украински, хотел сказать. Так, ну што, сябры, будзем на гэтым з вамі развітвацца. GPT-чат спасет беларускую дэмакратыю. Дзякуй, што былі з намі, дзякуй за данаты, дзякуй за ўсё, што вы есть. Вось, хороших вам выходных. Ксюша, кажы да пабачэння. Я зараз пастаўлю песню, пакажу свой агарод. Усім дзякуй, ставце падабайкі, шэрце гэты эфір. Дзякуй, што глядзелі, і подписывайтесь на нашы са спадаром Сергеем каналы. Ксюша, Вось. забыл сёння твои каналы поставить. Целый день мы с тобой Спасибо. займаліся. Всё, да пабачэння, дзякуй табе вялікі, да Да пабачэння. пабачэння. Сябры, ну, а я скажу, што выйшла кніга «Каханак Вялікай Медведицы», праект Залізняка і Беларускага добраахвотніцкага корпуса. Калі хочаце, там ёсць два варыянты: адзін па главкам у апісанні, адзін на маім запасным канале. Таксама разбіта на главы. Я, как заўсёды, заклінаю хлопцаў: украінцы, беларусы, вяртайцеся з перамогай домой, стройце свае краіны, шчасця вам, усяго найлепшага. Дзякуй, што вы за нас усіх там стаіце. На гэтым, да, жыве Беларусь, слава Украіне, Божа, храні Амерыку і нех жые Польска. Да пабачэння, да наступнага тыдня. Сябрушкі, Ён не пісаў, ён все жыццё гаворыць з намі. Камера уключана, круг наперад, і праўда ўжо перад намі. Замаўчаць, ён кажа, крычаць, Целуй меня. Жить. Питання. Укриття! Свой! Соня Петрухін, заўтра кожны з нас, пакуль працуе камера, праўда жыве ў нас. Жыве Беларусь!